коробки. На дворе сегодня цудоўна. И самый час почать робить парники. Ну як самый час, у меня 3 дни засталось это отпочинку. Мы их отметили. Ось один. И где там бачно, будет другие. Цибулю знайшли. Оказывается, и тут у нас цибуля, нечто цибульный год такой. Такі ось 2 парничка невеличких 4-метровые по довжині і 2,5 в шириню. І каб яны ось закрыли наши древцы у наступным сезоне от ветров, мо буде і лепш, бо блин, дає на дворі собі. У меня есть вот, мне подогнали 6 таких дух, які пойдуть на перший парник, а уже на другим я уже буду нечто сам придумывать. Ну, дуги когда такі половуш, повишені не ходять, тому мені треба некий такий каркас, ну, наприклад, на такой ось полову вишині зробити некий каркас, я так розумію, і усталювати гэтыя дуги. План такі, дощ упису, настрою нема, вітер падла. Ну, зараз было самая моя любимая частка таких занятков. Бегал, диагонали вылечивал, каб ён... Не, он все равно будет кривый, я по-другому не умею. Я хоть, ну, не бы приблизно ровный угол, нечто намерил, подаюсь отримається. Ну, батька скаже криво. Короче, я подлечил, я трубу взял, приставил, померил там 1,20 м, еще несколько сантиметров, ну, 1,20 м, скажем. Парник ось гэты у нас 2 метра, тому дорастить каркасу 80 сантиметров треба вот тут, ну и как раз вот отсюда пойди с обратный выгиб. Тому мне некий запланировать момент, який виводив в землю, кавалок, мабуть, сантиметрів 30-40 лепше. Половину метра так уже и до холеры пхать придется, як она там пойдет. Вот, короче, 40 сантиметров в землю, плюс над землей 80 сантиметров. Нечто такое. Табок метр 10 треба напилить. И покольки у меня их 6 дух, буду все 6, по одна застанется, на так все життя нигде будет под плотом валяться. На холера мне лепше частей, мабуть, и будет крапчей. Короче, 6 тутака и 6 тутака робим такие слупы для каркасу. Ну, а потом я его еще обрешочу, это все, я не ведаю, что робить буду. Все самому цікаво, побачим, короче. Ну и ось, недзе кору поздымал, троху завострил, бо я буду заколачивать. Думал, на кожное отмечу 80 сантиметров и буду по яе заколачивать. Потом думал, блин, земля ж не ровная, и все ровно будет все вот. Одну так. А ну некое. Короче, вот на этой отметил. Сбегал до дома, взял 2-метровый уровень, буду по одной, остальные выравнивать и уколачивать. Что еще хотел сказать и забылся. Ну и я коли отмечал, але ж, ну экономлю, ну не столько шмат у меня засталося материалу, что 30 сантиметров землю, ну не так как бы и шмат для заземления гэтага, каб я только ветром не знесло, бо у нас бывает тут парники летают. Наши еще не летали, и было добро, мы их прикопываем. Ну, головный ж фокус у чим, что мы добро прикопываем пленку. То бок сама пленка. Ну и короче, я ж потом думаю, я ж буду робить грады, як везде. Ой, тяжко ходить. Ну, бачите, яны з такими загороджей, да? А зараз я буду в окулі робити, думаю, такі цалком
з усіх сторон зробити таку огороджу, ну і воно буде зв'язане, ну куди він прилетить, ну так буде зв'язаний цілком такий древляний каркас, що і добре закоренений у землю. Так що ось. Ну-ка погодьте, Галя, як кажуть, а як тобі, а що тобі, як туди мені не пробратися? Добре, будемо лічити з моїм зроком. 1, 2, 3, 6. Так что отрымливается и другие парник я сберу 1 у 1, так добре ж. Менш гемору. Короче, Галя адмена. Можна все робити як один, так і другі. Так і добре, я на першому натренюсь, другі просто полтору. Агенчик. Ну і ось так виглядає процес з'явлення, нарадження парніка. Я розумію, що гэта не лепшы падыход, бо сам гэты брусочак, ён не такі ўжо і роўны, але больш-менш адносна роўны. Калі ў мяне тут 2,5 метры, а узровень 2 метры, прыйшлося выходзіць из ситуации вось так. Да і калі крыху будзе, ну што, гэта пачатак. Вось ён ёсць. Далей будзе куды весялей, просто навешвай на гэтае. Так, ну вось. Як заўсёды, все ідзе не по плану. Ты будуеш планы і ўсё ляціць. Карацей, на гэты момант выглядае ўсё вось так. Я вырашыў рабіць гэта ўсё паралельна. То бок, адна цяпліца я убіў гэтыя слупікі і укапаў і прыбіў. Не укапаў ж, трэба зямлі накінуць. І таксама другая, 1 у 1. Вось. Ну, то бок, як я расказваў, я зраблю вось такие карабы, і там ужо зямлі накіну, бо я буду крыху вымаць зямлю з сярэдзіны. Я так рабіў у тым парніку, і накідваць сюды. Тут так будзе крыху ніжэй, але самі грады вышэй, гэта будзе ну, зручна. Увогуле у нас была мара і думкі, мабыць, яшчэ зробім, бо ўсё наперадзе. Высокія грады, так званыя, вельмі зручна, асабліва калі у цябе больная спіна, як у мяне, напрыклад, так і ўвогуле. Але вельмі зручна, мне ўвогуле падабаюцца ўсе гэтыя ідэі, што там у інтэрнетах бачу з высокімі градамі, бачу некую піраміду. Мне вельмі спадабалось нешта типу піраміды какой-то збіраюць. Уявіце такую зямлю, куча, это сусед зграбаў сабе на сваім участке, там, дзе будаваць збіраецца. Уявіце, куча такой, але такой нейкай пірамідай з каркасам, і ўсё расце па баках. Прыкалдэсна. Цікава вельмі. Мо недзе калі-небудзь у будучыні нешта такое выраблю. Ну а так, зараз распагодзілася вельмі прыемна. Так-то было надвор'е гаўно. І сёння было гаўно паўдня. Ну што зараз мошкі ў твар лезуць, а так уже лепш. Я уже і соплі пусціць паспеў, нешта прыхварэў, раскапаў мошак, і цяпер яны мяне атакуюць. Жах. І штаб здароўя мне зусім пакінула ў гэтыя дні. Так, ну самае галоўнае цяжкае для мяне я зрабіў. Грады ёсць, праніковішча няма. Ну, пранік, гэта каркас, гэта ўжо чыстая творчасць, а не ў гэтая капуэра, беларуская капуэра. Адкрыў для сябе беларускую капуэру. І не блытайце яе з бразільскай, дзе беспантова машуць нагамі. Беларускай капуэры машуць лапатай. Трэба, мабыць, пахваліцца. Бацька недзе надыбаў, жонкі падагнаў. Тытанавая лопата. Каб не зламала. Ну, не зламала яшчэ. Вельмі лёгкая і крэпкая. Абалдзенная штука.
крыху паграбаў, падаставаў так збольшага всякія карані да зелені, па-добраму яшчэ паграбаць, павыбіраць, але ўжо гэта не мае справы, мне тапарнік зрабіць трэба. Грады ёсць і добра. Ось. Цяпер будзем лупіць каркас. Мошкі не даюць прысесці. І ўвогуле ходзіш, дыхаеш, потым зноў так бы прысеў бы, яшчэ адпачнуў, але заедаюць. Я тут займаюся сцяной і такі прикопал низ и... Да ну нафиг! Шморква! Блин, светло! Дайте светло! Ракурс! О, ой, божухна! О! Шморква! Побегу жонки покажу. Ну я во... Ну, тамака уже зрабіў. Раблю гэта на руках. И я... О, погляньте на это. Это ж просто... Яны и надо мной, и везде. Я попшикался. Але... Усё роўна яны... Нешта от просто обляпляют, что не робишь просто. Нешта жужжить великое. Ишь, просто... Я не могу, гэта некое пекло просто. Ну, я протягиваю як могу просто. Весь покусанный мне. Я уже потом облился, бо я апрануўся як трэба, каб закрыта ўсё было. Але ж, ну, праз гэта і блин, мне спякотна. Але калі я буду ў шортах, мне просто меня съедут нахрен. Просто хочу вам сказать, что я тут с этим мне здоровья нема. Можете жруть. Я один у остракой тримаю это все еще и подпиливаю под фанер. Там я уже подпилил. Гляньте, як ровно. И зараз не падай. А вот фига я покажу, как это выглядает, и мошки меня заедают. Я, карацей, спрабаваў крыху інакш зрабіць адразу нейкія слупы, на якія буду гэта все прывязваць, і вырашыў, што не, раўней будзе, калі я зраблю рамку такую і ўжо буду далей ісці ўверх. Ось зрабіў рамку, там таксама зраблю, мы ўжо, мабыць, на метр выросли. Все, я погнал, бо гэта немагчыма яшчэ з цябеткі пагуляць, а там там просто тое ж самае, ён яшчэ капаць пачне, яшчэ нешта рабіць. Ён як только стапарыцца, мяне просто абліпляюць просто тысячы, мабуть, не ведаю, хотелось бы сказать миллиарды, но гэта уже будзе хлусня. Обивать просто все, залепливаюсь. Полные вочы просто. А рот открыешь и все. И наглотался, и поснедал, пообедал и повечерал. Картей просто мошка апокалипсис. Так, а Тибетка? Ай, Тибетуль. Котка контроль. Ну як тобі? Крица. Что не подобается? Додав і горизонталі, і вертикалі, каб тримала дах. Посередині так само зробив. Ну тут так проходиш, двері вішаться будуть. І додав посередині, бо, ну, я думаю, треба підтримка. Все ж посередині, каб не провалило там снегом зимой.
Ну і вось што атрымалася, і гэта ўжо нешта нагадвае. Мабыць, не зусім цепліцы, але нешта пазбудавана. І зараз будзе гэты прикалдэсны типу мем. Дверь мне запили. Запили мне дверь. Хутка. Соника садится. Я накинул дуги, просто накинул, бо хотелось побачить, як яно буде виглядати. Така візуалізація. Ну, аби як накидав просто, але вже виглядає вже як парники. Мне завтра на працю. Тому ось накидав. Виглядає, ну мне подобається як виглядає. Реально прикольно. Парнички такие два. Ну, застається только собрать инструменты, отмахаться от мошек. И все на сегодня. Ну, все. Тут когда засталось это прихлобучить сами дуги, пришапить к карпакасу. Центральную яшчэ зрабіць, каб не провисала, каб быў упор. Яшчэ одну трэба такой, як это сказать, дошки и под вышыню троху вышэй зрабіць, каб, ну, разумеете, так? И все, и двери, фортки, и можно накрывать уже пленкой, и будут такие ось парнички. Ну что ты, маука? Складываю уже все. Копите. Пухнатая. Еще один. Видите, почухаю ключом. Ось так ось. Ось так я гуляю. Бачите, вы это бачите? Это просто пекло Ника. Добре, покажу вам ще некую хоч нешта прыгажосць і вот гэтую. Собакин. Вон то у нос, то вока. Я попшикався гэтым, ну, супраць іх. Але ж бачите, ну добра хоть не без гэтай пшикалки уже заели нахрен. Але гэта нешта. І гэта типу дождж. Лупануў дык лупануў. Погнали. Так, ну вось, додал по центру, бачите, что на одной, что на другой, ну, подвышение, как бы не протискивало, и не заламливало, и не скапливалось по максималке снегу зимой, бух, это самое говно. Вось, месцамі яшчэ і зачепіў, бачите, так само вось, гэтыя дугі ад майго тестя. Вот так само, в гэтую сторону уже и причепил все, бачите. Месцамі засталіся вот такие штуки, грыміць. Вось, зараз, дзе засталось, я прихлабучу. Ну, наконт тесця яго уже год, мабыць, няма. І гэта духі, якія ён рабіў сабе нешта і падобнае, і парнікі ён як бы і рабіў, я нешта ад сябе тут дадаў, але нешта такое, як ён і рабіў. Вось. Блин, машкарант аж зела. Только что мошку проглотил. Во, хмара. Грыміць нешта.
І ну, кропель, ну такі крупні кроплі, але ну, не обчим, уже і висохло, бачите, на землі нічого немає. Блін. І це буде, іде діденчик, помирає від того, що поперхнувся мошкою. А чим я хотів сказати? Ну, сьогодні був на усході гриміть. Чуєте? Ось. Хотів яшчэ взяти гэтую пшикалку ад насекомых, бо ну, уже сканчваецца наша. Зараз я попшикався і ўсё роўна. Ну, толькі, мабыць, больш часу ад іх адмахивацца, а все. Няма. Не набыў, трэба эканоміць. Завтра трэба набыць дзе-нибудь по-любому адшукаць і взять з запасом, бо гэта нейкі капздец. Яно во грыміць, лепш бы уже лупанула нахрен, дык лупанула. Не, яно побач недзе. Ось так. Похерачила. Тут нешта покроплено капало. Капздец. На дворе навальница не прошла, недзе побач гуляе. Тут навязана, бачите, всякие такие веровки. Я их зрезаю, а покольки яны сунутся у твары, все. У меня уже усе пальцы вот такие. Это капздец. Немагчыма у нос только что залезла. Ось. У таких умовах все это робится. Я зараз просто отъеду дахом. Фу. Фу. Я уже попшикался за апошні час. Фиг ведае колькі разоў. І бачите гэтую дурату. Усё навогул хмары, грыміць. У нас некалькі кропель, толькі во звар'яцелыя мошкі, якія просто не даюць працаваць. Просто я еду дахом уже. Я порезанный весь. Ты не можешь карацей, цяжка просто увагу трымаць на чымсьці. Просто ты вот облеплены гэтым говном, ты обшиканный. Ты разумеешь, что обшикан, ноздру залезла, там в ухо. Просто кусаюць. Вось. Что трэба, хотел яшчэ что сказать. Гэтыя дугі, я іх уже пачаў крапіць. Зараз я вам покажу. Ну, гэта не закрепленное, гэта так само. Гэта, бачите, уже трымаецца. Трымаецца вверх. Тут така нема, згубілася. Карацей, а гэта цалкам трымаецца. И пленка там, оказывается, есть. Там еще треба завтра заехать, забрать. И то бок, и, мабуть, и хопить, как бы это обвернуть. И, мабуть, еще и торцы закрыть. Ну, там, поглядим. Коли не, у меня там есть некие запасы. Ну, это уже не проблема. То бок еще есть пленка. Можно уже зрабіць. Ну и самое тяжкое для мяне гэта двери яшчэ зрабіць, бо ну, я там по памерам, по гэтым усім мне нешта заўсёды з імі вялікая праблема. Толькі вытрымаць гэтае ўсё. Так, я выключаю запись, бо я уже просто гляньте на это, гэтае пекло. Ось нарешті дуги закріпив. Фух, спякотно. Я люблю спякоту, бо, блін, спина больная така. Яно мені ніяк лепей. Спякоту, но сьогодні криху дренна. Бо бачите, як я опранутий.
каб мошки не з'елі. А так бы шортики, некую футболочку, легенькую, и все было добра. Так, дыхать няма чым. Вот, дзе не было, я зрабіў вось так. З гэтага. І там яшчэ крыху. Мне трэба зрабіць дзверы. Вось. Прыгатаваў лобзік. Знайшоў аловак. Нарэшце. Вчора паціраў, цэлы дзень шукаў. Так, у нас 4 двери. Тому 8 таких о 131 сантиметр. Это чисто двери. Еще шфортки. Материала засталося нифига. Все, скончился мой горбыль. Амаль цалком. Памятаете, я показывал, грецкий у меня змерз. И не только у меня, я так, назираю, где я, вот великие, меньше, конечно, чем наша бярозка, але я нават и такие бачу, что змерзшие листья уже зникшие. И вот я думал, чего теперь чекать? И гляньте, где ракурс. Тубок. Все будет з ім добра. Але кажуть, что нават вялікі, які уже арэхі не павінен, як это сказать, з арэхамі уже павінны быць, а ён калі перамерз бы, наўпрост арэхаў бы не даў у гэтым годзе. Але мы не чакалі, бо адкуль яго гадоў 5 павінна прабыць, а гэтаму не ведаю, мабыць 4 толькі. Ён вельмі доўга расце. А абрыкос, пагляньце, які мы пасадзілі, вось толькі нядаўна. Столькі лісцяў. Добрае месца выбралі. Да і абрыкос, здаецца, такі добры. Так, дарогі, яшчэ раз. Карацей, дзверы для мяне гэта асаблівы жах, што яны мне так цяжка даюцца, асабліва калі робіш іх з усякага гаўна і палак. Але першы зрабіў. Трэба яшчэ зрабіць, каб яна, нейкі, зачыняць яе як. Вось чым я зараз працую, з чаго роблю форткі. З астаткаў, усё, што засталося, гэта яшчэ пару і там крыху. Все. Лічы, нічога і не засталося. Гэта прадапошняе і спадзяюся на апошняе яшчэ хопіць. Ось уже навесил, все, инсталлировал закрывалки. Тут такие. Набрал у билде по кошту брал, там рубль з чимсті кожная. Але, наприклад, каб на все однольковых их там не было. Тому я так вирішив на двері такі,
на фортки такие. Ну і можна накривати. Для початку треба викопати тут тако по боках. Ну і потім з торцов уже. Ну я по боках, бачите, як там уже. По пленку ми закидываем землей, і так вона притискивается і натягивается. Короче, буду працювати лопатой. Ну ось обкопав. Маль по кругу, торцы тільки не трогав. Ну і з того боку зараз пойду, погляжу, яка у мене є пленка. Гэта амаль цэлая, лепш, чым тая была. Короче, гэты бок я прикопаў. Мне падабаецца, што з кожнага боку тут така я месцамі нацягваў, а тут така торцы хапае, не будзе цяжкасцей. Ну а з другого боку тут трэба два чалавекі, трэба, каб мне жонка дапамагла, і каб яна нацягвала яе. Ось яна там бярэ, нацягвае, а я ў гэты момант кидаю землю и притискиваю. Так атрымліваецца нацяжэнне. Без нацяжэння гэта будзе дрэнна. Яны долго тады не жывуць, іх кістае, а пра зіму дык і ўвогуле нечага казаць. Карацей, ситуация. А мелкія самарэзы у меня і скончыліся. Якраз яны мне і трэба, каб фіксаваць. Парыўся, знайшоў усе, перабраў усё. Пакрысе там, сям, нешта назбіраў. Але гэта тыя яшчэ прыкалдес, бо яны пад розныя байкі, і это жанглёрства. Але што рабіць, я ж не паеду ў краму, ў горад. Ужо нешта і расце. Хутка будзе і там. Ну і вось, вялікі дзякуй, што даглядзелі. Нарэшце гатовы. Я задабаўся. Засталося заклеіць месцамі. Дырка. І зрабіць вось такі усілителі, узмацняльнікі. І знізу таксама. Ну гэта да зімы. А зараз зраблю, але зараз не гарыць. Ось там усё расце. Вялікі дзякуй, што даглядзелі. Долучайцеся до каналу, ставьте альбо падабайкі, альбо не. І яшчэ асабісты дзякуй спонсорам з Patreon і ютубчыку. Як стаць спонсорам альбо неяк іншым вобразам дапамагчы каналу. Спасылкі, варыянты будуць ніжэй у апісанні. Усім все. Я хутка наступнае відэо выпущу.